Французскі пісьменнік Альбер Камю лічыцца адным з самых выдатных прадстаўнікоў экзістэнцыялізму, нягледзячы на тое, што сам ён сябе не зусім ідэнтыфікаваў такім чынам. І нобелеўскі лаўрэат 1957 года пакінуў сапраўды цікавую спадчыну як філасофскую, так і літаратурную, таму што Камю вядомы і як выдатны мысляр, і як творца. Ён пакінуў пасля сябе празаічныя творы драматургічныя, вельмі цікавыя. Адзін з самых важных складнікаў у Камю гэта цікавасць да чалавека, да чалавечай асобы, да чалавечага жыцця. В прынцыпе, гэта тое, што яго яднае з экзістэнцыялізмам. Камю разважае пра каштоўнасць чалавечага жыцця, і калі ён трагічна гіне ў 1960 годзе ў аўтамабільнай катастрофе, вельмі шмат хто занепакоены, што так званае сумленне захада, як яго называлі, больш не з намі, яго больш няма, і больш няма такога слыннага гуманіста. Камю робіць гэта вельмі па-рознаму. Свае гуманістычныя ідэалы і каштоўнасць жыцця ён зусім па-рознаму сцвярджае ў сваіх творах, і мне б хацелася паглядзець на 3 вельмі важныя этапныя творы. Гэта яго аповесць «Шужаніца», яго раман «Шума» і яго, зноў жа, уласна можна вызначыць як аповесць, але гэта ўсё не так проста, «Падзенне». У ўсіх гэтых творах Камю звяртаецца да чалавечай прыроды, і ў першым творы, у «Шужаніцы», які адпавядае яго так званаму колу абсурда, гэта яго этап творчы, ён глядзіць на чалавечае жыццё праз прызму нібыта адваротную. На пачатку здаецца, што ён нам прапануе вобраз нейкага антыгероя, чалавека індыферэнтнага, чалавека, які не такі, як усе, чалавека, якому ўсё адно, калі памерла яго маці, чалавека, які жыве ў нейкай сваёй уласнай прасторы нібыта. Але пасля становіцца зразумелым, што гэта проста чалавек, асоба. Чалавек можа быць розным, чалавек можа быць і такім, як герой Мерсо. І таму, калі мы глядзім на Мерсо, узнікае гэта адчуванне, што Мерсо чалавек вельмі праўдзівы, ён не любіць масак, ён іх не хоча апранаць, і таму ён проста паводзіць сябе так, як ён сябе адчувае, і ён на гэта мае права, атрымоўваецца. У гэтай кнізе ёсць вельмі цікавы фрагмент, так званая ўстаўная гісторыя, калі Мерсо ўжо знаходзіцца ў зняволенні за забойства араба, вельмі нематываванае. Ён чытае гісторыю пра нейкага чалавека, што даўно сышоў з дома, вярнуўся праз вельмі вялікую колькасць гадоў і вырашыў сваю сястру і маці парадаваць сваім звяртаннем, адзінае, не раскрываючы сваёй ідэнтычнасці, спачатку паказаць, я заможны чалавек, а пасля раскрыць сябе. Але ноччу яго забіваюць. І Мерсо, калі чытае гэтую гісторыю, ён кажа, так яму і трэба, таму што не трэба насіць маскі. Падобнае паўтараецца амаль што літаральна ў яго п'есе «Непаразуменне». Гэта тая ж самая гісторыя, проста ўжо ў драматычнай форме. Мерсо мае права быць сабой, і Камю сцвярджае гэта права. Ён больш таго уздымае праблему смяротнага пакарання, герою пагражае смяротнае пакаранне, і калі Камю паказвае, як людзі не хочуць даваць іншаму чалавеку мажлівасць быць сабой, як яны яго не разумеюць, і фактычна судзяць не за забойства, а за тое, што ён быў інакшым, Камю паказвае грамадства нібы як суддзю, які можа чалавека адправіць на смерць толькі таму, што ён адрозніваецца ад іншых. Камю быў супраць смяротнага пакарання, вельмі цікавы ў гэтым сэнсе яго развагі пра смяротнае пакаранне, такі, можна сказаць, твор, эсэ, у якім ён пра гэта вельмі экспліцытна кажа. Другі твор, твор «Шума», у якім дадзеныя розныя мадэлі паводзін падчас катастрафічнай сітуацыі. Здараецца чума, якая можа забраць жыццё кожны момант, якая чалавеку пагражае, і чалавек павінен неяк з гэтым жыць.
Камю паказвае стратэгіі, як сябе можна паводзіць у сітуацыі, калі табе пагражае нейкае зло. Можна быць актыўным. І ў любым выпадку ён кажа, што трэба дзейнічаць. Ты не можаш проста быць. Ты не можаш быць па-за межамі шумы, калі яна здараецца. Таму ён прапануе некалькі мадэляў паводзін. Гэта галоўны герой Бернар Рыё, які супраціўляецца шуме. Ён лекар, ён павінен лекаваць, але яго прафесія і яго ўнутранае адчуванне супадаюць у гэтым плане. І ён хоча людзей ратаваць ад шумы. Далей ёсць іншыя стратэгіі паводзін, напрыклад, журналіст Рамбер, які спачатку хоча пазбегнуць шумы, які робіць усе намаганні, каб знайсці выйсце, як з горада, які на карантыне, можна выбрацца, але калі яму гэтая мажлівасць нарэшце ў вельмі добрым выглядзе даецца, ён застаецца з тымі, хто супраціўляецца шуме. Ёсць Жан Тару, які нібыта ўвогуле не з гэтага горада чалавек, які нічога не вінен людзям у гэтым горадзе, але ён таксама абірае сабе шлях супраціву супраць шумы. І ў гэтым сэнсе Камю падсумоўвае сваю ідэю. Нават калі ты ведаеш, што табе пагражае смерць, нават калі ты ведаеш, што ўсе твае намаганні абсурдныя ў той сітуацыі, калі ты можаш быць проста знішчаны сёння, ў гэты момант, ты павінен супраціўляцца. Гэта яго была асабістая філасофія. Таму абсалютна натуральна, што ён удзельнічаў нават у руху супраціву у Францыі, які быў падчас Другой сусветнай вайны. Это філасофія, якую могуць называць выбар паразы, але паразы ўяўнай, таму што ты выбіраеш смерць і ўсё адно ты сцвярджаеш гэтым нешта больш важнае. Ёсць, вядома, іншыя стратэгіі паводзін, калі ты можаш жыць шумой, як гэта робіць Катар, калі ты можаш спрабаваць зло нейкім чынам на сваю карысць скіраваць, але ўсё адно. І вельмі важна ў гэтай гісторыі, у гісторыі шумы, тут фінал, як яго можна разумець. Шума сыходзіць, і Бернар Рыё, ён адчувае вельмі дваісты яго стан. Ён з аднаго боку і шчаслівы, што шумы больш няма, але ён вельмі добра ўсведамляе, што шума, яе бацыла, яна ёсць, яна заўсёды будзе. І ніколі невядома, калі яна зноў з'явіцца. Ты проста павінен быць гатовы нейкім чынам з ёй камунікаваць і супраціўляцца. Ну і яшчэ адзін твор «Падзенне». Твор, у якім прырода чалавека Камю пададзена дваіста. З аднаго боку, гэта твор, у якім Камю асуджае грахі чалавека. Вельмі цікавай форме Жан-Баціст Кламанс, якога сам герой, які вызначае сябе як суддзя на пакаянні, ён робіць прысуд чалавецтву. Ён чалавека у вельмі негатыўным ракурсе аналізуе, паказвае, які ён, якія ў яго хібы, чаму ён гэта робіць. Ён робіць гэта таму, што ён адчувае сваю ўласную недасканаласць. Ён казаў, калісьці я быў вельмі паспяховым чалавекам, але аднойчы я пачуў смех за сваёй спіной. Гэты смех яму не дае супакою, ён пачынае аналізаваць сябе, прыходзіць да высновы, што не так усё добра. І адзін эпізод з яго жыцця яго яшчэ больш у гэтым упэўнівае. Калісьці ён ішоў недзе па мосце міма нейкай дзяўчыны прайшоў, жанчыны, якая кінулася ў ваду, і ён нічога не зрабіў з гэтым. Ён паспрабаваў забыць гэтую гісторыю, але ў яго не атрымалася. І напрыканцы твора ёсць такая ідэя, пасля таго, як Жан-Баціст Кламанс усіх асудзіў, сказаў, што я маю права, таму што я праз сябе прапускаю гэта, я ведаю свае грахі і вам люстэрка даю. Ён кажа цікавую фразу да свайго умоўнага суразмоўцы, да самога сябе. Вы можете сказаць, дзяўчына, кінься ў ваду яшчэ раз, каб у мяне была мажлівасць выратаваць нас абодвух. Ён гэтага не зрабіў своечасова, яму вельмі хацелася гэта зрабіць, але вельмі позна. Таму атрымоўваецца, калі гэта ўсё падсумаваць і ў іншых творах паглядзець, Камю заклікае, нібыта заклікае на неэкспліцытнай форме, калі пра іншасказанне, калі ўвогуле ад супраціўнага. Але ўсё-такі ён заклікае чалавека думаць, дзейнічаць зараз, тут, у гэты момант, усведамляць
каштоўнасць чалавечага жыцця, ведаць, што кожны чалавек з нас, кожны абсалютна, гэта адзінка. Ён мае права быць іншым, ён мае права быць нестандартным, ён мае права адрознівацца ад усіх з аднаго боку. У яго ёсць шлях супраціву, у яго ёсць шлях вельмі актыўны, у яго ёсць шлях ратавання іншых, альтруістычны. Ён можа быць эгаістам чалавекам, але ўсё гэта разам, усё сукупна, гэта чалавечая прырода. І чалавечая прырода для Камю гэта вельмі каштоўна. У нас ёсць жыццё тут, у гэты момант. Жыцця па-за межамі жыцця фізічнага можа і няма, таму Камю вельмі часта можна пачуць, што ён нібыта атэістычны экзістэнцыяліст. Гэта не зусім так, таму што ў яго ёсць і матыў Хрыста, выратавальніка, ўсё гэта ёсць, проста гэта, вядома, не ў хрысціянскім выглядзе, не ў традыцыйным. Таму яго статус як экзістэнцыяліста атэістычнага, ён не такі экспліцытны. Для яго важна тое, што чалавек гэта вельмі вялікая каштоўнасць. І гэта ён сцвярджае ў мастацкай і філасофскай форме.